Прывітаначкі, мои даражэнькія, гэта беларуская. И у меня для вас есть сумная навіна. Я устал, я ухожу. Прывітаначкі, мои даражэнькія. Вось ужо некалькі месяцаў наша каманда беларускага працягвае весці барацьбу на інфармацыйным полі. Мы расказваем і паказваем людзей, якія штурхаюць нашу краіну ў прорву. Але з чаго ўсё пачалося? Як Беларусь апынулася ў задушлівых абдымках Расеі? Сёння мы пагутарым аб трэцім тэрміне Лукашэнкі, на жаль, прэзідэнцкім, а не турэмным. У мінулым выпуску з нашага цыкла пра русіфікацыю мы распавялі, як Лукашенко ўмацаваў свае пазіцыі, правёўшы рэферэндум, каб абіраць самого сябе, пакуль яму не надакучыць, а значыць, пажыццёва. Гэта было ў 2004 годзе. У гэтым жа годзе ва ўкраіне здараецца першы майдан. Да ўлады прыходзіць праўкраінскі палітык Віктор Ющенко. Заўважылі бачабасцях на відэа? Гэта першае відэа, якое трапілася нам у інтэрнэце на гэтую тэму, і адразу ж такое супадзенне. Хоць мне здаецца, што на Майдан проста прыязджалі столькі беларусаў, што ўбачыць бел-чырвона-белы сцяг было звычайнай справай. Зрэшты, тое самае было і на Майдане ў 2014 годзе, але пра гэта мы яшчэ распавядзем у наступных выпусках. За год да Майдана 2004 адбываецца рэвалюцыя руш у Грузіі. Тут усё проста. Краіны былога Саюзу, перажыўшы крызіс 90-х, нарэшце пачынаюць шукаць свой шлях далей ад імперскіх кайданоў. Гэта не падабаецца Расеі і, вядома, палохае Лукашенко. Любая цветная революция делает государство слабее, а народ беднее. Главное лекарство от этой напасти тоже известно. Это расширение и углубление наших связей. Как модно сейчас говорить, интеграция. Гэтую заяву Лукашенко зрабіў пару гадоў таму, але, думаю, у тыя гады ён лічыў тое самае. У 2006 годзе праходзяць прэзідэнцкія выбары. Лукашенко з дапамогай Лідзіі зноў пераабірае сам сябе. Але тут здараецца тое, чаго ён баяўся. Дзясяткі тысяч людзей, незгодныя з вынікамі выбараў, выходзяць на вуліцы. Больш таго, некаторыя з яе не сыходзяць. Адбывалася гэта ўсё на Кастрычніцкай плошчы, але пратэстоўцы яе перайменавалі ў плошчу Каліноўскага. Галоўным супернікам Лукашэнкі на выбарах у 6-м быў Александр Міленкевич. Тады ён стаў адным з лідараў пратэсту. Што вы стаіце тут? Это сведчыць пра тое, што ў Беларусі ёсць яшчэ одна весна, і будуць самыя вёсны. Дзякуй вам вялікі. Яшчэ аднаго лідара, Александра Казуліна, адправілі за краты. Яму далі 5 гадоў, нібыта за злоснае хуліганства і масавыя беспарадкі. Поэтому, пожалуйста, возьмите. И я пришел зарегистрироваться в качестве кандидата. Вот, пожалуйста. Александр Владимирович, вы все прекрасно знаете, как проходило выдвижение и кто избрал делегат. За мной стоит 200 тысяч избирателей. А кто стоит за вами? У сакавіку на вуліцы стаяла сапраўдная зіма, і на ноч у намётавым лагеры заставалася няшмат людзей. На жаль, пратрымаліся пратэстоўцы менш тыдня, бо ў адну з начэй лагер зачысцілі. Арыштаваных адвезлі на знакамітае Акрэсціна, і якраз тады там адкрыўся новы корпус. Хутчэй за ўсё рыхтаваліся да выбараў. Еўропа выбары не прызнала, як і пазамінулыя, але і з Расеі ў тыя гады таксама ішло не так гладка. Рэзка выраслі цэны на газ. І ўжо ў 2008 годзе ў Беларусі здарыўся эканамічны крызіс. І тут Лукашенко пачаў лавіраваць паміж Расеяй і Еўропай, таму што сітуацыя ў краіне была вельмі складаная. У 2007-2008 годах узмацніўся працэс інтэграцыі. Сталі разглядацца варыянты фарміравання наднацыянальных органаў, у тым ліку прэзідэнта Саюза. Але ў той жа час Лукашенко пайшоў на змякчэнне рэпрэсій і амніставаў Казуліна раней тэрміну, каб наладзіць эканамічныя адносіны з Еўропай. Але ні аб якой беларусізацыі гаворкі не ішло. Тым больш папярэднія 2 тэрміны Лукашенко падчышчаў усё, што мог,
побачыў у адраджэнні нацыянальнай культуры пагрозу. Зачыніўся беларускі ліцэй еўрапейскі гуманітарны універсітэт. На месцы пахаванняў у Курапатах будавалі дарогу, а беларуская мова фактычна знікла са школы тэлебачання. Но некоторым негодяям хоть кол на голове чеши, как горохом об стенку, как палочками по барабану. Але беларуская культура, вядома, не знікла. Яна хутчэй пайшла ў андэграунд. На канцэртах па-ранейшаму выступалі беларускія гурты, нават праводзіліся конкурсы накшталт рок-каранацый. Працавала таварыства беларускай мовы. На сядзібе БНФ ўсё яшчэ можна было купіць БЧБ-сцяг. Тады гэта не было забаронена. Тым больш працавалі некаторыя незалежныя СМІ. Проста ў Беларусі існавалі дзве рэчаіснасці – дзяржаўная і недзяржаўная. Дарэчы, у 2007 годзе з'явіўся канал Белсат, які стаў альтэрнатывай беларускаму тэлебачанню. Праўда, глядзець яго можна было толькі па спадарожнікавай талерцы. Канал быў сфармаваны на базе польскага тэлебачання, але само вяшчанне было на беларускай мове. Тым не менш, такая палітыка рэжыму моцна адбілася на моўнай сітуацыі. У 99 годзе беларускую мову роднай лічылі каля 80% беларусаў, а згодна з перапіскай у 2009 толькі 60%. Але размаўлялі на ёй яшчэ менш. Па сутнасці мова сышла ў падполле, як і сама культура. Яна стала мовай інтэлігенцыі, своеасаблівым маркерам. Пытанні беларускай мовы неаднаразова падымаліся незалежнымі СМІ, але Лукашенко рабіў выгляд, што ніякай праблемы няма. Только идиот в Беларуси может отказаться от русского языка. Далей Лукашенко пераконвае, што нібыта медыцынскія тэрміны ўсе на расейскай і бедныя лекары заблытаюцца. Ён забыўся, што большасць тэрмінаў наогул пайшлі з латыні. Акрамя таго, Лукашенко не хаваў, што Крамлю падабаецца такі падыход. Когда они мне говорят: спасибо вам за то, что вы не создали проблему с русским языком, как в других, не буду называть, государств. Я говорю, вы меня за что благодарите? На жаль, у 2006 годзе не атрымаўся беларускі майдан. Аднак і інтэграцыя не зайшла далёка. У наступным выпуску мы раскажам аб тым, як Лукашенко пасварыўся з Расеяй і як у Беларусі пачалася мяккая беларусізацыя. Сачыце за абновамі беларускага. Жыве Беларусь!